Гэтая версія адрозніваецца так. Такой вялікі, што спрабуйце дэмку Foundation, калі ласка ведаць, што дэмка будзе вельмі адрознівацца ад ранняга доступу. То бок гэта дэмка, яны па тыпу зрабілі дэмку на... Я не разумею, яны зрабілі дэмку спецыяльна пад версію поўную, альбо зрабілі дэмку пад версію ранняга доступу. Ну ладно, яна гаворыць, што вельмі адрознівацца будзе. Давайте паглядзім. У любым выпадку гэта тут ёсць на што паглядзець. Я нічога не ведаю пра гульню, таму што... І пойдзем проста адразу далей. Налада не вельмі важна. Натхнення. Я жадаю зрабіць цудоўную... Я не магу гэта абіраць. На дэмку гэта недаступна. Добра. Апішыце вашу вёску. О, дзікі вё. Зайцатрусы. Во, зайцатрусы, ідэальна. Так, трэба зрабіць з гэтага яшчэ колеры. Ну, зараз мы тут... Так. Во. Под форму зайцатрусаў. Тут можна ў розных месцах іх яшчэ размясціць. Я магу змяніць у іх колер неяк? Што тут у нас? Не тое. Неяк трошки... Блін, а можна белы нейкія? Блін, іх дрэнна бачна. І дрэнна бачна на гэтым фоне. Гэта таксама недастаткова чорная. Давайте, можа, тады фон зменім на нейкія іншыя. Яны проста тады на белым... Альбо наадварот, давайте, можа, памяняем. Вось гэта так зробім. А тут чырвоны тады. Во, і тады яны плюс-мінус вылучаюцца. Так, херня полная атрымліваецца. Так. Не тое, не тое. Зайцатрус у самым цэнтры. Во, вось так. Давайте яму колер толькі абярэм. Я жадаю, каб яго было заўважна, але неяк ён губляецца, які я колер не возьму. Ну, з блакітным трошки яшчэ куды не шло. Ну, шэры таксама яшчэ нормально. Во, давайте вось так пакінем. Але мне ўсё роўна не падабаецца, што ён трохі губляецца. Я зараз паспрабую яго наадварот белым зрабіць, і яго рысы. Ну што за гэта за херня тады атрымліваецца? Не, назад давай. Беленькая рыса. Які прыгожы колер таксама быў. Ну, давайте вось такі пакінем. Будзе зайцатрус. Будзе туторыял які, альбо... Квесты, добра. Зроблена самае важнае, мы знайшлі, як перасоўваць камеру. Як набліжаць і аддаляць яе, вельмі важнае. Яшчэ адзін квест зроблены. Цудоўна, у нас вельмі цудоўны прагрэс. Першая ваша тэрыторыя. Каб пачаць будаваць вашу вёску, вам патрэбна абраць сваю першую тэрыторыю. Так, на кожнай базавай тэрыторыі ёсць рэсурсы вам неабходныя, каб пачаць засяляць гэтую зямлю. Пазней, ну, карацей, ідэі... Мне ў туторыяле... Давайте берем нейкае прыгожае месца. Вось тут мне падабаецца даволі прыгожанька. У лесе не жадаю, уже каля вады жадаю. Вось тут прыгожанька таксама, але мне падаецца месца не шмат. Вось гэтае месца таксама неблагое. Альбо быццам бы не маленькая трошки. Так, здесь тут. Вось гэта тэрыторыя. Вось давайте яе. Пачнём. Што далей я павінен рабіць? Будаваць. Цэнтр вёскі. Опс, пачакайце-ка. Мне зараз паузу паставлю.
У мяне зараз навушнікі адключыліся, альбо адключацца літаральна вось зараз. Дайце мне момант, зараз іх падключу. Ёсць. Павінна быць усё ў парадку. Так, пабудаваць. Цэнтр вёскі. А чаму ён такі маленькі? Маленькае рэсурснае дэпо. Абіраем у якім напрамку. Ну, давайте, няхай. Што, яно не з'явілася? Я не разумею. Я ўсё правильно зрабіў? Трабаванні не былі выкананы. Гэта што ўвогуле значыць? Яшчэ раз. Ну. Ставім. Пабудаваць. Я нешта не тое націснуў? А, вось гэта пабудаваць. Усё. Не тая кнопка. А, экран... Так, пардон. Забыўся змяніць. Выбачаюся. Хтосьці жадае за мной паразмаўляць. Арганізаваць працу. Добра. Пагналі яшчэ будынкі. Цікавы момант у гульні, канкрэтна чаму я ўвогуле згарнуў увагу, у тым, што будаўніцтва, як далей яно пойдзе, яно не мае нейкай прывязкі, нейкай сеткі. І пры гэтым забудовы некаторыя, яны будуць таксама генеравацца ў залежнасці ад таго, што вы пажадаць. То бок вы можете пабудаваць квартал дамоў, і ён літаральна, ну, падзгенеруецца, будзе трошкі змяняючымся. Гэта даволі прыемна. Так, гэта дом будаўнікоў. Ну, нам спатрэбіцца гэта актыўна. Пайшло. Назначыць працаўнікоў. Без розніцы хто? Давайте ты. Ой, не то. Здабыча дрэваў. Ці павінен я абавязкова ў лесе паставіць? Хутчэй за ўсё так. І назначым туды чалавека. Не, сачу за вами. Будуйте добра. У нас будзе яшчэ час. Паглядзім, колькі тут мне гэты Foundation дэмка дазволіць глядзець. У мяне ёсць яшчэ пара, насамрэч. Але я не быў упэўнены, я думаў, што першая дэмка Shape Hero Factory будзе даўжэй па сваёй дліне, там паглядзім. І з'яўляюцца нашы людзі зайцатрусамі, яны пакланяюцца зайцатрусам. Так, маляванне і... Ага, не абавязкова было ў лесе ставіць. Можна было паставіць проста каля лесу. Трэба адзначыць тэрыторыю для вырубкі. Так, новы будынак. У нас тут тэрыторыя даволі абмежаваная. Давайте тут до конца ўсё замалюем. Новы будынак. Месца збора. Ага. Хутчэй за ўсё для гэтага нам спатрэбіцца якраз... Ну вось невялічкія ёсць кусты. Зразумеў. Глядзіце, што цікава, я толькі зараз увашыў. Яны самі пратапталі сабе сцежачку. Давайте тады каля гэтай сцежкі, ну раз яна у нас такая сцежка, то вось тут паставім яшчэ.
Так, я павінен назначыць кагосьці? Так, хутчэй за ўсё павінен, толькі калі ён дабудуецца ўжо. Мне падаецца, занадта можа будаўнікоў у нас нават. Для такой-то справы. Так, давайте больш людзей, які будуць займацца вырубам лясоў. І на аднаго... Ну, пакуль у нас людзей хапае. Не, давайте вернем. Эй, куды ты пайшоў? Блин. Не-не, я не ждаю, каб мы его позволялись. Верните его назад. Жыхары зайца-труска. Трэба так і назваць. На жаль, мне падаецца, назву імі нам пакуль не далі. Зноў жа, гэта дэмка. Так. Угу. Гэта у нас будынак, з якога людзі будуць хадзіць і засаджваць лес назад. Давайте его так само тут поставим. Я могу. Ну, пакуль мне не з'явілася такой магчымасці, так. Я же так само не шмат. Давайте ідзіце. Ідзіце працаваць. Чаго стаім? Чым ваша праблема? Чакаюць на працаўнікоў. Ну і працаўнікі вось яны. Прыйдзе мега-шышка, прыйдзе мега-зайцатрус і надае нам пашчам. Трэба засаджваць лес назад. А, вось, яны нарэшце яны пайшлі здабываць. Так, ёсць. У іх ёсць розныя неабходнасці. Месца... Ого! Будынкі будуць будавацца самастойна, калі вы проста адзначыце тэрыторыю, на якой ім гэта патрэбна рабіць. Давайте, мне падабаецца. Пасадзім тут бачна рыбу, давайте вось тут. Месца, дзе яны будуць свае дамы будаваць. Ну, вось так. Ой, дзюрку зрабілі. Патрэбы. Яшчэ ёсць дадатковыя патрэбы. Будуць выкарыстоўваць рэсурсы. Каруселі? Да каруселі мне падаецца, у дэмкі не будзе. Мы не дабярэмся. Так, што вам патрэбна? Вада, ежа і дамы. Добра, ўсё проста. Калодзіш яны тут выкопаюць. А гэта каменьшчыкі у нас будуць. Блин, такое поле прыгожае з кветкамі. Я тут зараз камені буду здабываць. Але нешта плануюць. Эй, вусаты, будуй добра. Сёння усім благословення зайцатрусаў. Прыгожа, ось я там бачыў скриншоты Foundation у выніку. Я думаў, што трэба неяк там планаваць усё яшчэ горад. Не-не-не. Вы адзначаеце ўсю гэту лакацыю, як пабудаваць, і яны самі яе забудуюць. У гэтым прыкалдэс. Вось гэта сцежка, яна ўзялася толькі ад таго, што яны тут тупаюць. Яны літаральна проста самі знаходзяць сабе шлях, і пры гэтым ён пакрыху вось адзначаецца. Я так разумею, што дарогі далей таксама так будуць. То бок, чым больш актыўна выкарыстоўваецца дарога, тым лепей яна становіцца. Так, патрабаванне. Аднашэнне тэрыторыі для будынка. Давайте няхай засаджвае ўсю гэтую тэрыторыю. Нават яшчэ тое, што яшчэ не вырубілі, бо нам спатрэбіцца. Што цікава, тэрыторыі могуць накладвацца адна на адну. Таксама цікавая рэч. Вось, я магу, напрыклад, вось так зрабіць, там, дзе дамы ёсць. І тады ў нас атрымліваецца вёска будзе ўнутры ў лесе. Няма чалавека, які бы гэтым займаўся. Ўсё цудоўна, толькі гэта я прапусціў. Во, глядзіце? Сядзібка невялічкая.
Ну. Яны не паб'юцца? Паглядзім, паглядзім. Так, я могу паскорыць час? Могу. Не вельмі хочацца? Блин, не халер яны вырубаюць лес. Можна трошки павольней гэта рабіць, а? Я нават і блізка так хутка засаджваць яго не буду. Ён жа яшчэ вырасце павінен-то. Не пытаецца сярод. А не, ўсё нормально. Будуюць пакраху дамы, нам патрэбны будаўнічыя. У нас няма вольных працаўнікоў, так? Не, ёсць яшчэ адзін. Яшчэ адзін чалавек, які можа заняцца гэтым, бо будаваць яшчэ шмат. Давайте паскорым. Так, у 3 разы гэта максімальная. Оп, яшчэ домик. Ну, 1 да 1. Ну, амаль 1 да 1. Цікава, што далей будзе. Ну, гэта вось невялічкі праход паміж дамамі, то бок яны будуць карыстацца тут гэтымі праходамі і ў выніку пратопчыць гэтыя сцежкі. Недастаткова дамоў, то бок гэтага недастаткова. Добра, давайте. Спынілі. Больш дамоў. Абіраем тэрыторыю пад рэзідэнцыя. Ну, в прынцыпе, это якая розніца, то ўжо правильно? Калі яны самі павырашаюць, дзе будаваць, я ж магу проста вось так і зрабіць. Мне ж не абавязкова там неяк асцярожна каля вады і толькі паставіць абмежаваны. Не, самі вырашаць. Вот цікава, калі будуць дамы, якія будуць на вадзе стаяць, ну так на палову, на сваях альбо нешта такое. Водная рэзідэнцыя, так, так. Пры гэтым я зноў жа сказаў, што гэта там быў цэлы горад, сталіца такая на скриншотах, то бок атрымліваецца, у гэтых дамоў ёсць яшчэ ўзроўні. Мы зараз бачым самыя простенькі такія. Але можа быць забудова, як у сталіцы нейкай. То бок адзін домик на адзін, і там яны паміж сабой навісаюць яшчэ 1 на 1. Прыгоженька. Так, камяні. У нас ёсць хто працаваць? У нас няма вяскоўцаў, якія маглі бы там працаваць. Так, давайте тогда мы знизим колькость будаўнікоў. І адправім аднаго працаваць з камянямі. О, уже сцежку протоптали трошки. Тут у нас адпачывае. Накіруюся на працу. Нешта... А, ну зараз уже бачу. Ужо накіроўваецца. Не хлусіць. Так, дадатковыя патрэбы, сервісы і яшчэ апрацаваная ежа. На апрацаваную ежу у нас пакуль не адчынена нічога. Угу. А дзе вада? Я ж тут пабудаваў адзначыў калодзеж. А, на калодзеж патрэбна шмат камянёў, і гэтым праблема. Зразумеў, тады пытанняў няма. Яшчэ чакаць, пакуль камянёў набіраецца дастаткова. Дрэва хапае, давайте снізім колькасць людзей, займаючыся гэтым, і не накіруем больш людзей на камяні. Угу. Уже донато нават ягодах этих собрали, у нас больше не змяшчаецца. Яшчэ аднаго чалавека перанакіруем на камяні.
Збор ягад знізім яшчэ. Так. І яшчэ аднаго на камяні. Нам іх шмат патрэбна. А прыярытэты яны не самі вызначаюць? Ну, як бачна, не. Я павінен абіраць, хто будзе працаваць у якім будынку. Пры гэтым у іх ёсць свой асабісты досвед. То бок, калі я працаўніка пераставіў з аднаго месца на другое, ён будзе не такім эфектыўным, калі б ён тут проста сядзеў і працаваў пэўны час. Бачце, я тут лес засадзіў. Няблага такая. Вось. І зараз ўжо у нас ёсць калодзеж. Вада з'явіцца хоць у людзей. Ёсць. А будынак з некалькімі часткамі. Ага. Такія будынкі, як рынак, маюць некалькі частак. І такім чынам іх можна кастамізировать. Кожная частка мае кошт і мае свой асабісты эфект. Так, давайте-ка поглядим. Рынок. Тент. И стой... Ага. Есть просто стойка. Что это? А? Дрот, я так разумею. Так, стойка. Поставим яе. Ну, у нас же у центре повинно быть. Правильно? Рынок это. І тент можна накинуть наверх. А для наго што ён патрэбны? Ага, можна больш на гэта у гэтага будынку, калі далучыць да яшчэ іншага будынку, то ён яго можна больш захоўваць у гэтым тенце тады. Я магу яшчэ наверх яго? Не магу. Я магу некалькі стоек так. Давайте по краху. Это стойка з ежы. А можа нам толькі адна і патрэбна? Можа зараз занадта будзе? Давайте пакуль адну пакінем. То бок я, атрымліваецца, магу розным стойкам спалучэнне рабіць. Можа быць, гэта стойка для ежы, але можа быць для чагосьці яшчэ, і для яе зверху яшчэ гэты тент. Вось. Тент можна выкарыстоўваць у розных месцах. Цікавы канцэпт. Цікавы, як яно будзе яшчэ на іншыя будынкі ўплываць. Ну, якія яшчэ будынкі ну, я бы... Цікава, як гэта будзе працаваць. Так, яшчэ каменьшчыкі працуюць. Працоўнікі, вы там не збіраецеся? А, я не націснуў кнопку пабудаваць. Угу. Я думаю, чаму яны не працуюць? Не украінец. Забираюцца ў працэзу. Тихо, у нас сярэднявечча. Так, яшчэ тканіны выкарыстаюць. І стойка будзе. Ну, уже нагадываю, была идея. I downloaded the demo, but can't open it for some reason. I literally downloaded it like an hour ago, maybe two. I can't really help with that. I have no clue. Так вось. Идея была, что мы будем стримить Legacy of Kain Soul River, ремастер, першая и другая частка выходит сёння, літаральна. І такая справа, што выходзіць ён праз 2 хвіліны, праз хвіліну нават. Не, пачакайце-ка, не праз пару хвілін, праз 4 хвілінкі прыкладна ён выходзіць. Справа ў тым, што толькі зараз ён і выйдзе. На яго пераключацца я сэнса не бачу, бо мы застанемся прыкладна, ну, я яшчэ планаваў пастрыміць, можа, хвілін 30-40. Паўнавартасна мы там не той, каб далёка забярэмся, таму, я думаю, пакінем на заўтра. Вось, будем уже глядзець ремастер заўтра. Вось. І думка яшчэ, што можа быць, я паспрабую, можа мне ёсць яшчэ пара гулін дэмкі, можа іх паглядзець. Але зноў жа, тут пакуль цікава. А ёмаю, тут адзначана столькі ўсяго.
Я не ведаю, як далёка мы можам зайсці ў гэтай дамцы. Так, патрэбны чалавек, які будзе сачыць за рынкам. Ласачка сюды. Назначыць Беррис на нашу... А як? А, вось, назначыць ресурс. Вось, ягады. Добра, гэты квест выкананы. Назначыць працу, падняць як шчасце наших не персонажаў, як жа яны, вяскоўцаў. До 75. Павінна быць не праблема, яны павінны зараз это ўсё есці і быць шчаслівымі. Что такое? Что здарылася? Что за котлетки за 7200? Ёсць прапанова кукінг стрыма, на якім я буду смажыць котлетки. Карчму трэба для шчасця. На жаль, у нас вельмі абмежаваная колькасць будынкаў пакуль што. Вось, калі паглядзіце скріншоты ў гульне, там і касцёлы ёсць розныя, і усялякага, карацей, хапае ў гульне. Зноў жа не ведаю, што ёсць у дэмцы, што няма. Можа, карчма і ё. Лепей, каб была. Вось, шчасце паднялося. Мы шчаслівыя зараз. Што яшчэ патрэбна? Атрымліваць грошы ад гандлю. Угу. Адчыніць будынкі. Ого, там дрэва. Так, патрэбна дасягнуць іх ціра. Што можа патрабаваць нейкая ўзровень багацця. Так. Добра. А дзе гэта? Ось тут. Прагрэсія. Ага. Новы будынак даступны? Можна? Гульня. Што за будынак новы даступны? Это не вельмі важна зараз. Я згублены. Common Pass, гэта што? Дзе я? Куды я трапіў? Мы можам плаціць грошы, каб адчыняць будынкі. Плот, рыбалка, повішча рознае. Паляпшэнне вось розныя будынкі. Я так разумею... О, рабіць піва. Калі тут піва можна рабіць, то карчма тут павінна быць проста. Свечкі, скульптуры, праца над шклом. А што яшчэ ёсць? Мне цікава. Тут проста адзначана Common Pass. Што такое Common Pass? Я так разумею, што гэта ў дэмцы толькі адзін шлях ёсць пакуль. Ну, зноў жа, гэта дэмка ранняга доступу. Вельмі складана. Так. Давайте тады перарабляць дрэва нашай у дошкі. Што гэта такое? Бачыце, я набліжаю да свайго іншага будынка, і ў мяне пашыраецца яго тэрыторыя нейкая. Давайте сюды запханем гэты будынак. А тут мы можам набыць. Давайте здабычу... Контролюе перасоўванне па вашай тэрыторыі. Это херня. Сховішча давайте. Рыбак таксама. Усё, просто панабываем. Сховішча няхай будзе. Так, яго разгарнем. Угу. І рыба. Давайте паглядзім, хоць як гэта выглядае. Неправільная пазіцыя. У сэнсе неправільная пазіцыя. Як гэта выглядае. Яна павінна быць проста каля вады, то бок гэта неякі, як звычайна проста робяць рыбныя гэтыя розныя будынкі, яны звычайна палову ў ваду дзесьці ўваходзіць, тут не абавязкова. Вось, няхай будзе тут. Цікава, дзе мы возьмем людзей, каб нам усім гэтым працаваць. Вось гэта самае цікавае. Давайте...
Пакуль будаваць нам шмат, таму пакінем іх у вялікай колькасці. Каменьшчыкаў колькасць трошкі зменшым. На Грім Фанданка адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Раддом. Так гэта ж не так працуе. Альбо ты думаеш, у раддоме просто запаўняецца палоска, і яны новага дзіцё выкідваюць, так? Так. Окей, мне вельмі падабаецца гэты момант. Радзільня спецыяльная, так. Давайте яшчэ... Я магу графіку, мне падаецца, змяняць, так? Якасць. Тут просто бачна гэтыя... якія сцежкі. Вось. І яны не быццам бы... Ну, яны змяняюцца, але вось... Быццам бы ім такой візуальнай карэкцыі быццам бы не хапае. Я не ведаю, як гэта патлумачыць. Бачыце, яны такі няроўныя трошкі. Вось, мне падабаецца, што гэтыя сцежкі просто самі з'явіліся, я не будую гэтыя сцежкі. Давайте, можа, яшчэ... давайте, можа, хопіць нам гэтых дрэваў. Я змяню тэрыторыю для засаджвання. Так. А дзе яна? Не туды. Вось тут. Тэрыторыя, дзе мы засаджваем дрэвамі, я трошкі яе зменшу. Яно прыгожа, але трошкі перашкаджае віду. Вось так дзесьці. Пакінем? Это я засадзіў лес, так, прыгожа. Шлюшарню? Пачакай, рана яшчэ да шлюшарню. Мы яшчэ да карчмы не дабраліся. Я, можа, памыліўся? Фішерс хат. Я прыдуркаватыя. Гэта будынак, які... Я думаў, гэта рыбны будынак, які я пабудаваў. Не. Гэта... Для таго, каб хаваць ежу. Гэта не тое. Для рыбы нам патрэбна вось гэты домик рыбны. Кстати, неправильная позиция. А якая правильная? О, у яго ўсё ж таки патрэбна на вадзе будаваць. Часткова. Новыя людзі прыйшлі. А вы хваляваліся. Нават без шлюшарні. Так, і плот можна яшчэ паставіць. Але ж я яго ставіць не буду, пакуль неабходнасці няма. Што цікава, як толькі з'явіліся новыя людзі, я ж адзначыў сабе даволі велізарную тэрыторыю на будаўніцтва, просто дзе ставіць жылыя дамы, адразу ж з'явілася, пачало займацца гэта месца. Давайте яшчэ адзначым. Вось так. Няхай гэтая тэрыторыя таксама дамамі забудоўваецца. І як цікава тэрыторыю новую набываць? Ёсць тут нейкая штука, якая можа мне з гэтым падказаць? Агрэсія, это вось гэты шлях. Мапа вёскі. Я магу фільтр на гэтыя нараслінкі прыбраць, а то ён нейкі здзёбвае. Так, будынак я веду, дзе знаходзіцца. Фільтр на мапу нейкі. Мне падаецца, гэта памылка насамрэч. Ну, не бачна ніякага інтэрфейса, які дазволіў бы мне прахаваць іх. Халера яго ведаю. Добрага табе вечара. Так, можна прапаганду яшчэ зладзіць. З дзіцяці на сям'ю або ў Сібір. У нас Сібіры тут няма, у нас тут цёпла паўсюль. Вельмі файнае надвор'е. Бачнасць. Во, я знайшоў, мне падаецца. Так. Што гэта? Тэрыторыі. Рэв'ю будынкаў, добра. Бачыць гэта. Зоны. Вельмі цікава, але я ўсё яшчэ не ведаю, як прыбраць вось гэтыя сімвалы ежы. Ну,
Ягоды, якія мы збіраем. Бо яны не вельмі патрэбныя. Давайте яшчэ паскорым. Доўга будуецца. Новы домик, амаль гатовы. Ніхто не збіраецца яго дабудоўваць, так? Во, нарэшце. З'явіўся. Ну, прыгажосць. У нас усё яшчэ не хапае дамоў для ўсіх. Я так разумею, так? Сярэдняя міграцыя. Але не, пачакайце-ка. Дзесьці тут адзначалася, калі хтосьці жыве без дома. Ну і добра. Не бачу. У гэтым будынку нам спатрэбіцца новы чалавек, які будзе апрацоўваць. Нам уже патрэбны дошкі. І ёсць чалавек, які займаецца спецыяльна гэтым. Hi there, Cole. Yes, you should. Так. Возьмем яшчэ людзей. У нас адзінае, што не вельмі разумею, навошта мне абавязкова пракліківаць вось гэты момант, тое, што мне патрэбна дадаваць людзей сабе. Вось. Я мог бы... Проста гэта зусім не абавязковыя дзеянні. Зноў жа, гульня яшчэ, калі я толькі пачаў гэту дэмку, гульня папярэджвала, што мне лепей... Ну, яна вельмі будзе адрознівацца ад досведу у... Так, новы будынак гатовы. Яна вельмі адрозніваецца ад доступу ад досведу ў раннім доступе. То бок, гэта дзве розныя гульні. Я зараз не ведаю. Гэта дэмка ранняга доступу. Вы самі разумееце, што гэта такое. Гульня рухаецца наперад, а дэмка хутчэй за ўсё не аднаўляецца ад таго, як яна была ў самым пачатку. Наша сховішча працуе. Ёсць чалавек, які займаецца транспартыроўкай. Я вось не ўпэўнены, ён будзе дапамагаць на... Ну, калі яму няма што транспартаваць, што ён будзе рабіць у гэты момант. Назначыць рэсурсы сховішча. Давайте гэта будзе сховішча ежы і рыбы. Ну, ежы ў сэнсе ягад. І рыбак адзін. Вось, ёсць рыбалоў. Наша вёска пашыраецца. Яшчэ больш людзей. Мне цікава, я вельмі жадаю ўжо ўзяць новую тэрыторыю, бо наша вёска амаль заняла ўвесь наш гэты абмежаваны куток. Так, нам патрэбна сховішча для... Вось, вэрхау. А, не, ён... А, ён усё яшчэ будуецца. Досачкі. Хутчэй, больш досак. Не хапае ресурсу. Ну, дошкі, вось адзін ресурс, якога у нас не хапае, я так разумею. А чаму дрэва не хапае? Вы чмурэлі там? Давайте яшчэ аднаго чалавека на той, каб дрэва здабываць. У мяне ёсць трошкі яшчэ памылка моя.
Давайте адзначым вось гэтую тэрыторыю, каб яны вырубалі гэтыя дрэвы таксама, бо я прыбраў тэрыторыю для таго, каб яны засаджвалі яе, няхай яны яшчэ і расчысцяць. Я думаю, у прынцыпе, можна было б адзначыць і гэты кут таксама. Deco, I can hardly imagine that. I can hardly imagine that. The only thing, like, what I was getting when I started using Belarusian is that I got only, like, support of that, and I think for you, as a foreigner, it will be even better. Yeah, I think it's just ignorance of some specific people. Ёсць, мы хоць трошки прыбярэм гэты лес тут, бо я высадзіў яго для прыгажосці, але дрэвы атрымаліся нейкія занадта Я думаў, яны па крыху маленечкімі вырастуць, але атрымалася так, што яны загарадзілі мне ўвесь мой гарадок. Так, рыбу. О, глядзіце, здабывае рыбку. Я могу, мне падаецца, у меня столькі зараз з'явілася новых людзей, што я могу, мне падаецца, запомніць большасць дамоў зараз, ну, гэтых працоўных месцаў. Камяні нам у парадку. Ежа пакрыху пачынае знікаць. Давайте назначым сюды людзей. У нас ёсць яшчэ 3 чалавекі, якія не працуюць нідзе. Пакуль назначаць не буду. Няхай застаюцца так. Мне падабаецца яшчэ гэты момант, што людзі набіраюць досвед у працы, якой яны займаюцца. То бок гэта не проста бязлікія нейкія персанажы, ну, не гледзячы на тое, што іх ёсць імёны і вось усё гэта, вось там Ферандзіно, напрыклад, ёсць у нас. Усё роўна у нас застаецца такі момант, што хтосьці чымсьці займаўся даўжэй, і у яго ёсць досвед у гэтым. Гэта прыемна. Трошкі дазваляе неяк, скажем так, гэта не вельмі важна, гэта не дадае ніякай глыбіні ў гульню. Вядома, што па тыпу у нас проста назначылі і забылі пра іх. Вось. Але ёсць адчуванне таго, што гэты чалавек, скажем так, у яго ёсць здольнасць. Вось, і ён вылучаецца для нас, як для гульца, ўжо сярод іншых. Тое, што ў нас так і не дабудавалася, у нас не хапае адной дошкі. No exams required. Yeah, I think that's a thing. I don't really think there will be like a hard exams on that because the language, there is not too many people speaking that language, so that's kind of expected. Нарэшце наше сховішча будзе пабудавана. У нас гэтай дошкі мы чакалі ўжо невядома колькі.
На Грім Фанданга відправляється 100. Дякую великий, Ерведак. Так, паскорим. А то доволі довго чекати. Блін же, як же офігенно узяти момент. Ось той, що вони самі по стежках гэта ходять. Топчуть їх, і у выніку у нас атрымліваецца реально не некая такая штучная рэч со стежками, а реально такія актуальныя моманты. Гэта вельмі чмурэнна. Мне вельмі падабаецца. Вельмі дадае вось гэта дадатковая генерацыя аўтаматычная мясцовасці, і ты толькі азначаеш тэрыторыю, то у гэтым ёсць жыццё, ведаеце, такая трошкі спантаннасць, рандомнасць гэтых падзей. Гэта прыемна. Яшчэ група людзей. Мне падаецца, можа, я занадта хутка пашыраюся. Такое таксама магчыма. Давайте зробім яшчэ стойку. Рынок. Стойка з ежай. Мы ж рыбу там ніяк не ядзім. Ну, яна ёсць, але мы ніяк не выкарыстоўваем. Ось так. Дадаткова. Подавалі. Оп, я чуў рыбу. Усё в порядку, добре. Все равно неблагое место. Я не разлічваў, што я буду... Я думаю, што гэта месца будзе здабычай рыбы по типу рыбны домик. Мэнер Лордс нагадвае, вельмі нагадвае, згодны. Яна ўвогуле падавалася бы звычайны горадабудаўнічы. Я вось Мэнер Лордс так і не пагуляў, я не ведаю яго дэмка ё. Вось. І Мэнер Лордс выглядае шыкоўна. Вось. Foundation, яна больш такая, ну, ведаеце, як, я не знаю, не ведаю, намаляваная, карацей, як мультик такі. Вось, у яе ёсць нешта такое ў стылю. Пры гэтым мне падабаецца ідэя, я ніколі не спрабаваў горадабудаўнічыя сімулятары з вось гэтай генерацыяй. То бок, ну, як яны размяшчаюць будынкі, я зараз такі, вау, гэта чмурэнна. Я думаў, гэта будзе выглядаць як хрень. Я шчыра думаў, гэта адзіная дэмка, якую я не спрабаваў, але проста рукі не дахадзілі да яе. Вось, я ждаў паспрабаваць. Адзінае, я жадаю, набываць тэрыторыі. Я даволі абмежаваны зараз. Ну, гэта зноў жа, гэта дэмка. Можа, мне не дадуць магчымасці далей за гэтую тэрыторыю выйсці. Але паглядзець. Вось, абмежаванне маёй тэрыторыі. Далей я, у прынцыпе, развівацца не магу. Усё. Я яе амаль ужо заняў поўнасцю. Так, вот гэтае сховішча. Давайте дошкі. І пакуль што толькі к дошкі я буду рабіць толькі то, што па квесту. Так, Royal Book адчыніць. Гандлёвыя шляхі са сваімі суседзямі. Эдикты і прывілеі. Гандаль. Так, пачакайце-ка. Трошкі запаволю тое, што мне будуюць яны. Можна з іх набываць інструменты, можна прадаваць ім дошкі, напрыклад. У нас, у прынцыпе, так-то з рэсурсаў нейкіх надзвычайных у нас толькі дошкі ёсць. Мармоль у мяне спасылачкі заблакаваныя, так што, ну, я ведаю, я разумею, ты можаш альбо ў прыватна... Так. Альбо закінь мне у прыват гэтыя мейлы, я тады яго сюды закіну, альбо закіну яму напрамую тады. Так, недаступна ў дэма. Мы з гэтымі сябрамі нашымі суседзямі не можам гандляваць, можам толькі вось з гэтымі гандляваць. Давайте тады адчынім гандлёвы шлях. І ўсё, на гэтым мы яго пакінем пакуль. Так. Дазвольце продаж дошак на гандлёвых ресурсах. А ідзе Trade Routes. Trade Resources. Вось яны. Ресурсы. Дошкі. Што гэта азначае? Я азначаю, колькі я магу іх прадаць, альбо што? Прадаваць усё вышэй за значэнне. Давайте. Продаваць усё вышэй за значэнне, прададзім 10. Калі будзе набірацца больш за 10, мы пачнем іх прадаваць.
Ты можаш мне, Мармоль, ты можаш мне напісаць гэта саме. Ну, мне ў лічку на твічы, і я ў чатку закіну. У мяне няма абмежавання на гэта самае, на паведамленне. Так. Шляхетны дом. Памесце. Як яны. Это палац, карацей. Окам. Тэрыторыя, нарэшце. Можна набыць новую тэрыторыю, я жадаў гэта. Пойдзем альбо далей па ўзбярэжжу, вось так, альбо вось тут. Давайте вось гэтую тэрыторыю. Ваш першы монумент. Показвае дасягненне вашай будынкі. Так, пад будынкі яшчэ. Добра, халера з ім, пакуль не спяшаемся. Тэрыторыя, я магу яшчэ адзін набыць адразу? Вось гэта. Не? Усё дадалася, так? Дадалася. Цудоўна. Так, вось гэта... Не, гэта сцяна. Дзе гэтыя? Manor Houses. Manor Houses. Альбо іх патрэбна тут... Не бачу. У прагрэсіі. Наша прагрэсія. О, глядзіце, новыя шляхі адчыніліся. Шлях агульны ёсць, шлях працоўны, каралеўства і клергія. Добра, пакуль працоўная. Так, офіс, давайте. Ё-моё! Так, пачакай-ка, гульня. Ты мяне зараз у маленькі зал. Не трэба ўсё будаваць адразу, як яны сказалі, правильно? Па кавалках можна будынак нафігачыць. Давайте яго, вось тут у нас будзе самы вялікі наш шляхцецкі палац. Так. Невялічкі вестыбюль, да яго дададзім? Ён так называецца, я не ведаю. Невялічкі пакой? Альбо вежу? Навошта вежа? Я магу яе далучыць, але не абавязкова, я магу яе паставіць просто паблізу. Давайте вось так. Хо, така жосць. Я магу яе яшчэ падвысіць. Ну, вы паглядзіце на гэта. Але так яна будзе патрабаваць усё больш і больш рэсурсаў. Давайте не занадта высокай рабіць. Ёсць для надвор'я вось невялічкі. Прыгажу ось такая. І яшчэ зробім ось такое. Усё гэта патрабуе рэсурсаў, я тут. Будынак з... Так. Усе патрабаванні выкананы. Так, не разумею. У якога ёсць Great Hall, чтобы гэта не было. Так. А дзе тут патрабаванне того пабачыць? Яго паказана, што не выкананы патрабаванне. Давайте вялікі ўваход тады. Ось, уваход было патрэбна ў будынак зрабіць. Так, сюды назначыць чалавека. Сюды дадаць. У сэнсе. У нас занадта шмат камянёў стала. Окей, як ёсць. Давайте тады так і пакінем. Будаўнічых можа яшчэ на адзін больш зробім. Каб хутчэй далі рады. З-за таго, што дадалась новая тэрыторыя, давайте трошкі тэрыторыю, на якой будаваць можна, адзначым. Бо месца не хапае трошкі.
Блін, я його ўсё роўна не хапае. Ну ладно, як ёсць. Хоць адзін домик вось тут пабудуем. Можна паскараць. Глядзіце, вось пару чалавек ужо прайшло, і тут сцежачка ўжо з'явілася. Дастаткова дамоў. Там ужо займаюцца, спадзяюся, атрымаецца. В прынцыпе, я магу пашырыць гэтую рэзідэнцкую зону. Вось тут. Няхай забудоўваюць. Угу. Так, Деко, я зараз закину там тое, што Мармоль пісаў. Деко, hi. Marmol was asking for the help maybe in the translation, so maybe if you're interested, you can send him a message to this email. У мяне абмежаванняў няма на спасылачкі, таму я змог запусціць. Так, у нас домик пакрыху будуецца. Мы яго можам далей дадаваць яму яшчэ. Great Hall. Это... унутры... Вау! Каб вы зразумелі, мы зараз у будынке можна яшчэ абіраць, што канкрэтна ён будзе рабіць. То бок, ну, унутры яго пакой нейкі я абраў. Вось, то бок, акрамя таго, што гэта будынак, проста будынак, я там яго ўпрыгожваў як мог, так яшчэ яму унутры яго назначэнне прыдаў яму нейкае. То бок, я так разумею, ён яшчэ можа нейкімі рознымі рэчамі займацца. У нас нешта з дрэвамі так сабе. Это что за холера? Давайте адзначым яшчэ тэрыторыю для гэтага самага, для выруба. Можа, я просто недастаткова. Палічым гэту тэрыторыю, бо я ўсё роўна я буду вырубаць раней ці пазней. І укажу тэрыторыю для таго, каб яе засаджваць. Я трошки перасуну тады яшчэ далей. Зона, дзе засаджваць дрэвамі, будзе вось тут знаходзіцца. Не лишь на то, что это максимальная паскорана зараз. У меня все равно никуда не вельмі спашаецца. Скажем так. О, стерчка ўсё. Лепей становится. Так, далёка ім да будаўніцтва. Яшчэ да халеры. Мне патрэбны інструменты, так? Не, у мяне яны ёсць. У мяне яны ёсць, просто іх яшчэ не данеслі. Я баюся, што з-за таго, што інструменты я самастойна не раблю, мне можа ўсё зламацца, уся гэта рэч толькі за рэчаў, якія я сам вырабам якіх я сам не займаюся.
Можа быць, варта неяк наладзіць гэта. Так, тут давайте у нас продаж рыбы. Няхай рыбай гандлююць. І мы можам... Ці магу я адправіць на гандаль рыбу, напрыклад? Это ёсць такая магчымасць? Дзесьці там рэсурсы. Не тое. Ресурсы. Дзе я бачыў гэта вось? Так, будынкі, бюджэт. Рыбы у нас трошки занадта. Ось я бачу зараз. Што цікава, на продаж я адправіць не магу. Ага, у нас няма гандлёвага шляху, які быў у гэтым зацікаўлены. Зразумеў. Нам патрэбна знайсці тых, хто бы набываў яго. Нашыя суседзі зацікаўлены толькі ў розных камянях. Камяні, дрэвы, апрацаваныя пры гэтым, то бок вось такое. Будаўнічыя матэрыялы, хутчэй. Золата яшчэ апрацаванае ўжо. Будынчак там амаль гатовы. Толькі ўваход усё яшчэ не зрабілі. Вось цікава, так? З усіх бакоў пабудавалі, а ўвахода няма. Каму яны патрэбны, правильно? Это дзверы. Праз вакно ўваходзіць будзем. Я буду пакраху ўжо скончваць. У нас дэмка, у прынцыпе, я так разумею, ёй яшчэ ёсць, ну, яна такая даволі вялікая па памерах. Вось, я буду пакраху скончваць. Я буду вас перадаваць далей. Давайте паглядзім, хто што робіць. Вангую, што як мінімум хтосьці стрыміць Stalker 2. Так. Шаграэль стрыміць Stalker 2. Лепус у Індіана Джонс. Цікава. Тэставы стрым Індіана Джонс. Гэта вось новая, якая выйшла. Багема стрыміць Кіберпанк. Там выйшаў апдейт на яго. Nine Ravens малюе. Дед Максим таксама у Індіане Джонса і Great Circle. І High F у Fortnite. Давайте сёння вас да Лепуса. Вам жадаю добрага вечара, а заўтра мы абавязкова... Вітаю, Цмок. Ты літаральна трапляеш на рэйд, бо я буду перадаваць далей да Лепуса на Індіану Джонса. Мы сёння ганялі розныя дэмкі. І заўтра мы пагуляем у рэмастер Soul River. Гэта гульня з серыі Legacy of Kain. Даволі старая. Вось, і вось зараз, літаральна, вось зараз выйшаў рэмастер. Я яго толькі запампаваў. Ось. Добрага вам вечара. Мы пабачымся заўтра на рэмастары, а я адпраўляю вас да Лепуса. Супраць якога боса? Лепуса ж, вядома. Да пабачэння.